за нас молися, вітай, Марія. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Задуми серця Ягоного з покоління у покоління, каб уратувати від смерті душі і живіть їх у час голоду. Словом гэты антифон розпочинаємо сьогоднішню святую мшу у першу п'ятницю місяця мая. Засюду першу п'ятницю віддаємо пошану найсвятейшому серцю Єсуса. Перепрошаємо за всі зневаги, всі грехи наші і за грехи усього світу. І на початку святої мши представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтара. В час гэтай канцелеброваної святої мши один со святаров ахвярує мшу за святой пам'яті Елену Козловську, сьомую годовину після її смерті. Другий святар молиться за померлих Янину Олександра Семізабільських, 27-ю годовину після смерті, і за померлого Яна Ковалевського, 12-ю годовину після його смерті. Випрошуючи для померлих радость вічного життя у володарстві Божим. Тепер перепросимо Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти гэтую найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, Помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, одари нас усіми цнотами серця Твоего Сына и запали Его любовью, каб мы стали подобными до Его и отрымали удел у вечном откуплении, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який с Тобою живи и володарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У тыя дні один з фарисеїв по імені Гамаель, наставник закону, поважаны усім народом, устав на месцы пасяджэнняў і загадаў на хвіліну вывесці апостолаў. Пасля сказаў: «Мужы ізраільскія, добра падумайце, што хочаце зрабіць з гэтымі людзьмі, бо нядаўна перад гэтым з'явіўся Тэўда, выдаючы сябе за кагосьці вялікага. Далучылася да яго каля 400 чалавек, але ён быў забіты, і ўсе, хто слухаў яго, разышліся і зніклі. Пасля яго, падчас перапісу, з'явіўся Юда з Галілеі і павёў народ за сабою. Але і ён загінуў, і ўсе, хто слухаўся яго, рассеяліся. І цяпер кажу вам, адступіцеся ад гэтых людзей і пакіньце іх, бо калі гэтая задума і гэтая справа ад людзей, то яна знікне, а калі ад Бога, то вы не здолееце знішчыць іх. Каб часам вы не змагаліся з Богом, і яны паслухаліся яго. Паклікаўшы апосталаў, збілі іх і забаранілі ім прамаўляць у імя Езуса, і адпусцілі. А яны пайшлі з месца пасяджэння, радуючыся, што былі годныя цярпець знявагу за імя Езуса. Не пераставалі кожны дзень навучаць у святыні і па дамах і абвяшчаць Евангелие Езуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Аднаго прашу пана, каб жыць у яго доме. Аднаго прашу пана, каб жыць у яго доме. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пан ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Аднаго прашу у пана, каб жыць у яго доме. Аднаго я прашу пана і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство пана і наведваць яго святыню. Аднаго прашу пана, каб жыць у яго доме. Веру, што ўбачу дабрыню пана в краіне жывых. Спадзявайся на пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на пана. Аднаго прашу у пана, каб жыць у яго доме. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але усялякім словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. І з духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус адышоў на другі бок Галілейскага мора, у ваколіцы Тыберыяды. Ішло за ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія ён чыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі. А набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы і убачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці». А было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе.
Аддаючы пашану найсвяцейшаму сэрцу Езуса, якое з'яўляецца крыніцай усялякай дабрыні і любові, узнясём нашыя просьбы да Бога, Айца міласэрнасці. Молімся за Касцёл Божы, каб, абвяшчаючы добрую навіну, паказваў свету дабрыню і любоў Хрыста. Цябе просім. Молімся за пастыраў Касцёла, каб праз сваю паслугу яны будавалі Хрыстовае валадарства на зямлі. Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарства і законнага жыцця, каб заўсёды былі тыя, хто будзе аддана абвяшчаць свету любоў Бога да людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за цяжка хворых і канаючых, каб яны маглі прыняць святак як задатак будучай хвалы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших блізких памерлых, асабліва за святой памяці Елену Козловскую, 7-ю гадавіну пасля смерці, таксама за памерлых Яніну Александра, сям'і Забельскіх, у 27-ю гадавіну пасля смерці, за памерлага Яна Кавалеўскага, 12-ю гадавіну пасля смерці. Каб Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб ушанаванне сэрца Езуса, якое палае безмежнай любоўю да кожнага чалавека, абудзіла ў нас жаданне весці праведнае жыццё, годнае дзяцей Божых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны вечны Божа, які ў найсвяцейшым сэрцы Твайго Сына абвяшчаеш любоў свету, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы верна выконвалі Твае запаведзі і дасягнулі збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Бог кліче усіх, алілюя, Бог кліче усіх, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя. Пойдем за им, аллилуйя, мы пойдем за им, аллилуйя, будь Богу хвала, спевая душа, аллилуйя, аллилуйя, будь Богу хвала, спевая душа, аллилуйя. Молитеся, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже милосердный Ойче, в своей безмежной любови и добрыни Ты спасла нам Твоего одинородного Сына, дай, как мы поеднаны язим, могли принести Тебе належную ахвяру праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага, Ён узвышаны на крыжы у сваёй бясконцай любові, ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла. Каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе, покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови, разом с нашим біскупом Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули у надзею на воскрешение, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ему бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Amen.
Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. З духом Твоїм. Перадайте ближньому знак супакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не варты, каб ти увайшов до мяне, але скажи толькі слова, і будь оздоровлена душа моя. Єзу, у серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Волю Твою завжди приймать і душу чистой заховать. Єзу, не покидай мяне, моя душа Тобой живе, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви, у час терпіння поможи, витривать у Твоей любви. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спявайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спявайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ти найвищейший, Ти найвищейший, Ти найвищейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвищейший наш Бог. Ти найвищейший, Ти
Молимся. Ойче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови, покорно Тебе просим, как мы на земле были подобны до Христа, и стали удельниками Его и хвалы у небе, який живе и владарить на веки вечные. Дякую всім за супольну молитву. Тепер буде виставлено святейшего сакраменту і майове набоженство. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Мария, полная ласки, анёльское привітання, вітай, яким розпочинається описання звіставання, радуйся, закликає до радості, спосилаючися на пророцтво із старого заповіту, скерованого до дочки Сіона. Веселися від радості, дочка Сіона, радуйся, дочка Єрусалема. Вось цар твой іде до тебе, праведний і ратовальний, лагодний, і он обвестить мир народам. Калі арханёл Габрыэль звяртаецца да дзевы з Назарэта, ён найперш вітае яе, а пазней называе поўнаю ласкі. Марыя павінна радавацца перадусім з тае прычыны, што Бог яе любіць і напоўніў ласкаю, каб яна стала Маці Божай. Вера Касцёла і досвед святых навучаюць, што ласка з'яўляецца крыніцай радасці, і што сапраўдная радасць паходзіць ад Бога. У Марыі, як і ў хрысціянах, Божы дар абуджае глыбокую радасць. Поўная ласкі. Гэта імя Марыі перад Богам, бо паводле сведчання евангеліста Лукі, анёл вымаўляе яго перад іменем Марыя, падкрэсліваючы такім чынам галоўны з пункту гледжання Пана аспект індывідуальнасці Панны з Назарэта. У старым запавеце Бог аб'яўляе веліч сваёй любові па-рознаму і ў розных абставінах. З пачатку новага запавету у асобе Марыі бескарыслівасць Божай міласэрнасці дасягае сваіх вышыняў. У ёй дасягае вяршыні выключная прыхільнасць Бога у адносінах да выбранага народа, а асабліва да пакорных і убогіх. Касцёл, які корміцца Божым словам і досведам святых, заахвочвае вернікаў, каб скіроўвалі свой позірк на маці адкупіцеля і адчувалі сябе, як яна, любімымі Богам. Марыя заклікае наследаваць яе пакору і убоства, каб, ідучы за яе прыкладам і дзякуючы яе заступніцтву, маглі трываць у Божай ласцы, якая асвячае і перамяняе сэрцы. Амен. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, смилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица, один Божа, смилуйся над нами.
Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати пречистой, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молись за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молись за нас. Мати доброй роды, Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молись за нас. Панна верная, люстра справедливости, молись за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молись за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молись за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молись за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молись за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молись за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молись за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молись за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молись за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молись за нас. Королева пророков, королева апостолов, молись за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молись за нас. Королева Панна, королева всех святых, молись за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молись за нас.
Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися ми годними обіцянню Христових. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославная заступница Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчаем молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословенная. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, Утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О, Пани, о, Пани, о, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Акт присвячення роду людського Найсвятейшему серцу Єзуса. Наймилейший, о Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро дається Найсвятейшему серцу Твоєму, каб ще больш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вернулися яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право.
Молимся. Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ти откупив усіх людей, заховай у нас справу Твоєї милосердності, как мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її пльон, праз Христа Пана нашого. Amen. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Веселщен Крólewą miła, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał ponad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja, zmartwychwstał ponad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja, ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja, wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i